Ва Ўрославе працягваецца цыкл выкладаў пра беларускую літаратуру, які вядзе вядомы беларускі літаратар і перакладчык Андрэй Хадановіч. Першая сустрэча, якая адбылася ў маі, была прысвечана аналізу творчасці Васіля Быкова. Другое спатканне адбылося ў чэрвені, было прысвечана Уладзіміру Караткевічу, аднаму з вядучых празаікаў у гісторыі беларускай літаратуры, паэту, драматургу, сцэнарысту і таксама перакладчыку. Паводле слоў прадстаўніцы Ўрослаўскага дома літаратуры, які арганізуе гэтая сустрэча, Ядвігі Чэрска-Касібы, мэта лекцый пазнаёміць палякаў са скарбамі беларускай літаратуры. Takie spotkanie poświęcone literaturze białoruskiej ma sens. Такія сустрэчы пра беларускую літаратуру маюць значэнне і спарадзілі пазітыўную рэакцыю. Адна з нашых мэт наблізіць літаратуру меншасцей урослаўскай і польскай аўдыторыі. Нам цікава ладзіць мерапрыемствы, дзе сустракаюцца прадстаўнікі розных культур. Jest czymś zawsze dla nas ciekawym. Андрэй Хадановіч назваў сваю лекцыю пра Уладзіміра Караткевіча «Ці можна перамагчы смерць у шахматы», згадваючы сцэну з рамана Караткевіча «Ладдзя роспачы». Падчас выкладу і дыскусій са слухачамі Андрэй Хадановіч распавёў пра тое, як Уладзімір Караткевіч стаў адным з найбольш любімых пісьменнікаў Беларусі. «Ну, а гэты Караткевіч?» – спытаў Шаблыка. «А нішто сабе, толькі чумавы нейкі, дурашны. Левай рукой правае вуха цераз галаву чухае. Ніколі не ведаеш, чаго ад яго чакаць». Шмат таго, што робіць Караткевіч у літаратуры, добры гэты афарызм. Ён не выбіраў найкарацейшай дарогі да мэты, да чытача. Ён выбіраў найцікавейшую і нестандартную дарогу. І адбылося гэта дзякуючы таму, што пісьменнік умеў у простай і прывабнай форме распавядаць пра складаныя рэчы. Караткевіч, які прышчапіў беларускай літаратуры папулярныя жанры. Сёння мы можам яго вызначыць як лёгкі, не толькі любімы, а лёгкі класік. Гэта супер-гіпер-эрудыт, які разам з, магчыма, найбольш начытаны, абазнаны з усіх беларускіх літаратараў. Але творца, які упакоўвае гэтую інфармацыю найпрыемнейшым для чытача чынам. Можа быць, гэта рэдкі. Не ўсе мы любім, пагадзіцеся, любілі вывучаць літаратуру ў школе. Не ўсім пашчасціла з школьнымі, а камусьці і з універсітэцкімі выкладчыкамі не пашчасціла. Караткевіч ніколі не вывучаўся з-пад палкі. Наадварот, яго маглі чытаць з-пад парты, альбо пад коўдрай з ліхтарыкам. Караткевіч, які... Хіба што, цытуючы французскага класіка Вальтэра, ён мог бы паўтарыць за ім, шанаваў кожны жанр, акрамя нуднага. Гэтае бачанне выклікала сумневы і пытанні сярод прысутнай аўдыторыі. Вы ў пачатку імпрэзы сказалі, што у творчасці Караткевіча і ўвогуле яго раманы, аповесці, яны жыццярадасныя. У мяне такое пытанне. А што жыццярадаснага вы бачыце ў тым жа «Чорным замку Ольчанскім»? Я бачу карціны, самыя пазітыўныя на той момант карціны старажоўкі. Вечнай гэтай сітуацыі беларускія пісьменнікі пераязджаюць з вёскі ў горад, але застаюцца вясковымі пісьменнікамі. Караткевіч – першапраходнік менскай урбаністыкі. І гэтая урбаністыка ў першых раздзелах «Чорнага замка» бліскучая. Мы чуем гукі птушынага рынку, мы чуем яго пахі, мы ведаем, як дачынялася лесвічная пляцоўка і цэлы дом гэтых, цэлы пад'езд гэтых старых кавалераў, гэта залатыя старонкі беларускай літаратуры. Чаму потым усё скончылася недабітымі фашыстамі і калабарантамі, гэта іншае пытанне, гэта пытанне таго, што пісьменнік мусіў плаціць па рахунках свайго часу сваёй ідэалогіі. Уладзімір Караткевіч памёр у 1984 годзе, аднак цытаты з яго твораў, якія гучалі падчас сустрэчы, успрымаюцца вельмі актуальна.
Уся неабдымная імперыя дранцвела і дубела ад жахлівага палітычнага марозу, які вось ужо 26 год вісеў і кашлата варочаўся над яе абшарамі. Кожны, хто спрабаваў дыхаць на поўныя грудзі, адмарожваў лёгкія. Казаць дазвалялася толькі ману, любіць толькі праваслаўе ды імператара, ненавідзець толькі іншадумцаў. Рэчы, апісаныя ў раманах беларускага класіка, моцна перадгукаюцца з тым, што адбываецца сёння ў нашым рэгіёне. Чаму так дзеецца, мы запыталіся ў Андрэя Хадановіча. Разабраць на вечна актуальныя цытаты. Больш за той, некаторыя з гэтых цытатаў робяцца тым вастрэйшыя, чым далей мы жывем. Шмат беларусаў адчулі як актуальнае ў 20-м годзе. Прычым тут ключевое слово 26. 26-й год дыктатуры, можна назваць гэта такім словам, аднаго з самых непрыемных расійскіх імператараў Мікалая I, Мікалаем Палкіным, дарма яго называлі, але зразумела, з чым 26-м годам для беларусаў. Краткевіч майстар кантрасту, ён стварае атмасферу гэтага дна замарожанага, максімальнага імперскага расійскага прыгнёту, які ў чымсьці супадае з сённяшнім пуцінскім варыянтам імперскага фашызму, антычалавечым. Хто можа сёння у Расіі адкрыць рот і не адмарозіць горла? Хто можа сёння таталітарнай гэтай кішэннай дзяржавы дыктатары Лукашэнкі адкрыць рот і не адмарозіць горла? Але з гэтага пачынаецца караткевіцкае але расце пакаленне, якое ўсведамлялі беларусамі. І таму Андрэй Хадановіч падчас сваёй лекцыі заклікаў прысутных пачытаць ці перачытаць класіка. Сёння я, круцячы рукамі і разганяючы некаторыя цытаты, можа быць, падштурхну вас што-небудзь перачытаць з Караткевіча. Тады задача мая будзе выкананая. Ягоны заклік знайшоў водгук сярод слухачоў. Пра сваё жаданне перачытаць Караткевіча распавёў былы дэкан факультэта міжнародных адносін БДУ і выкладчык Вольнага беларускага універсітэту Віктор Шадурскі. Конечно, хочется перечитать. Я уже и казаў и нашему Владимиру Некляеву, что я ранее увогуле лічыў, что вершы гэта нешта такое, что так, цяжка пісаць рэчаіснасць не толькі прозы, а вершамі тым больш. Але зараз я пачаў чытаць вершы. І Насты Кудасавай, і Андрэя Хадановіча. Гэтай кніжкі ў мяне ўсе ёсць, і все набыты. Ось, і таму гэта, свята Беларусі, свята беларускай мовы, культуры. І таму гэта вельмі аптымістычна заўсёды я ўспрымаю. Владимир Караткевич сёння яшчэ важны тым, што яго творчасць – гэта сапраўднае адкрыццё для беларусаў. Гэта накірунак на беларушчыну, перакананы Андрэй Хадановіч. Некалькі пакаленняў людзей проста ўпершыню усур'ёз зацікавіліся беларушчынай пад уплывам Караткевіча, бо атэйсамляць сябе з чымсьці, з нечым авітамінозным, з купалаўскімі пакрыўджанымі беларусамі, якія ў руках у крыві, на нагах у лаптях, не вельмі хочацца. А на герояў Караткевіча хочацца быць падобнымі, хочацца як бы таксама адчуць сябе шляхетнымі, высакароднымі, рыцарамі, прыўкраснымі дамамі, культурнымі еўрапейцамі, ад якіх пакаленнямі хавалі іх нашу гісторыю. Караткевіч адкрывае гэтую скрынку, і ўжо не важна, сапраўдную гісторыю ён паказвае, ці як таленавіта выдумляе, але выдумляе рэч, якая павінна была быць выдуманая і прамоўленая ў той момант. Кліч на пароль Караткевіч адгукнуліся найперш маладыя гарадскія беларусы, якім захацелася мець шматстагоддзевую, прыгожую еўрапейскую гісторыю і быць годнымі гэтай гісторыі.
Ва Ўроцлаве ў гарадскім доме літаратуры адбылася другая з 6 публічных лекцый, прысвечаная беларускай літаратуры. Аўтар лекцыі вядомы беларускі літаратар, паэт і перакладчык Андрэй Хадановіч. Задумаў гэтае спатканні як расповеды пра аўтараў і кнігі, якія найлепш расказваюць пра беларусаў, падкрэсліваючы іх тоеснасць і падабенства лёсаў з народамі Цэнтральнай Еўропы.